Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Белпол атрымаў спісы чальцоў выбарчых камісій. З іх вынікае, што ў фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў у студзені будуць удзельнічаць тыя ж асобы, што і ў 2020 годзе. З справаздачы Белполу вынікае, што ажно 97% чальцоў працавала на папярэдніх выбарах і толькі для 3% працы ў камісіях новы досвед. Таксама адзначаецца, што на выбары 2025 рэжым не дапусціў ніводнага незалежнага кандыдата, а тыя, што пайшлі на выбары, цытата, цалкам падкантрольная Лукашэнку. Нагадаем, у якасці кандыдатаў прэзідэнта акрамя Лукашэнкі зарэгістраваныя Олег Гайдукевич, Ганна Канапацкая, Александр Хижняк і Сергей Саранкоў. Гэтак званыя выбары пройдуць 26 студзеня. На кіраўніцтва моўнай школы «Стрымлайн» завялі крымінальную справу. Следчы камітэт сцвярджае, што установа праводзіла шматмільённыя падатковыя махінацыі. У сюжэце прапагандысткага тэлеканалу АНТ адзначаюць, што школа незаконна карысталася падатковымі льготамі, як некамерцыйная установа. У той жа час за 13 гадоў фірма нібыта атрымала выручку ў памеры 95 мільёнаў рублёў. Пры гэтым сума нявыплачаных падаткаў паводле СК склала 17 мільёнаў. Цяпер супраць дырэктара школы Эдуарда Цылюка і ягонай жонкі, якія выехалі з Беларусі, распачалі крымінальныя справы. Моўныя курсы ж цяпер у стане ліквідацыі. Адзначаецца, што кліентам, якія ўнеслі перадаплату за заняткі, вярнулі грошы за кошт арыштаваных актываў кампаніі. З гэтых жа сродку закрылі і запазычанасці ў заробках работнікам школы. У Гомель пад выглядам аздараўлення прывезлі яшчэ адну групу дзяцей з акупаваных рэгіёнаў Украіны. Пра гэта паведамляе праўладнае выданне «Гомельская праўда». Паводле рэсурсу 33 дзіцяці з Луганскай вобласці адправіць у санаторый Дубравінка пад Магілёвам. Яшчэ 40 непаўнагадовых з Данецку, Луганску і Марыуполю накіруюць у Віцебскую вобласць. Перамяшчэннем украінскіх дзяцей займаецца дабрачынны фонд Алексея Талая пры падтрыманні Лукашэнкі. Праваабаронцы сцвярджаюць, што маленькія украінцы зазнаюць у Беларусі ідэалагічнае перавыхаванне і мілітарызуюцца. У Беларусі пачалі судзіць блогера Антона Матульку. Працэс праходзіць у завочным рэжыме. Актывіст па-за межамі краіны. Матульку абвінавачваюць паводле 13 артыкулаў крымінальнага кодексу. Сярод іншага змова з мэтай захапіць уладу, дыскрэдытацыя Беларусі, распальванне варожасці і здрада дзяржаве. Таксама паводле пракуратуры блогер нібыта заклікаў беларусаў да ўдзелу ў пратэстах, а пазней у злачынствах, сярод якіх называюць акты тэрарызму. Усе гэтыя дзеянні паводле пракуратуры нанеслі шкоду краіне ў памеры 30 мільёнаў рублёў. З гэтай прычыны на маёмасць блогера наклалі арышт. Азербайджан чакае ад Расіі выбачэнню за збіты самалёт. Гэткую заяву зрабіў дэпутат парламенту краіны Расім Усабекаў. Тыя, хто здзейсніў гэта, павінны быць прыцягнутыя да крымінальнай адказнасці. Неабходна выплаціць кампенсацыю за гібель людзей і пацярпелым. Калі гэта не адбудзецца, то дачыненні, вядома, перайдуць у іншую плоскасць. Падзенне самалёта, што ляцеў з баку ў Грозны, адбылося паблізу гораду Актау у Казахстане 25 снежня. У выніку трагедыі загінулі 35 пасажыраў і 3 чальцы экіпажу. Раней тэлеканал «Еўраньюз» са спасылкай на свае крыніцы ва ўрадзе Азербайджану назваў прычынай крушэння расійскую ракету класу «Земля-паветра». Паводле выдання яе выпусцілі ў момант актыўнасці беспілотніку над Грозным, дзе першапачаткова мусіў сесці самалёт. Жаўнер з КНДР, што ваяваў на баку Расіі і трапіў у палон да ўкраінскіх вайскоўцаў, загінуў ад атрыманых ран. Гэтак сцвярджае паўднёва-карэйскае навінавае агенцтва «Йонхап». Напярэдадні фота нібыта палоннага паўночна-карэйскага вайскоўца распаўсюджваў шэраг украінскіх тэлеграм-каналаў. Пры гэтым Украіна афіцыйна не каментавала гэтую сітуацыю. Раней Владзімір Зяленскі адзначаў, што КНДР страціла забітымі і раненымі каля 3000 асобаў. Больш сціплую лічбу агучвае выведка Паўднёвай Карэі, паводле якой страты складаюць 1100 вайскоўцаў. Несуцішальная статыстыка. Сёлета ў Беларусі затрымалі больш за 10 тысяч нецвярозых кіроўцаў. Пры гэтым амаль 250 з іх трапілі ў рукі інспектараў паўторна, паведамляе прэс-служба МУС. Паводле ведомства, цягам года з віны нецвярозых кіроўцаў загінулі 47 асобаў, яшчэ 198 атрымалі траўмы. У якасці прафілактыкі ДТЗ, што здзяйсняецца ў стане алкагольнага ап'янення, ДАІ правядзе адзіны дзень бяспекі дарожнага руху ў Новы год без правапарушэнняў. Інспектары ўзмоцняць кантроль на дарогах, у тым ліку за пешаходамі і бяспраўнымі кіроўцамі. Акцыя працягнецца да 8 студзеня. На загад чыноўнікаў зносіць чарговы гістарычны будынак. Гэта стане былой рэзідэнцыі Тышкевічаў у Лагойску.
На самай справе з графскіх часоў да нашых дзён дажыў толькі падмурак будынку. Астатняе ўжо пабудавалі пазней. Падмурак, які мае гістарычную каштоўнасць, будзе некрануты і закансерваваны. Тэлеграм-канал «Лагойская манюка» публікуе відэа, на якіх відаць бульдозеры, а таксама вогнішча паблізу стайні. Як сцвярджае выданне, гэта гараць драўляныя часткі будынку, якія нібыта не маюць гістарычнай каштоўнасці. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна, а таксама чытаць Белсат у Тэлеграм. QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы.